Вітаю всех на канале Монеты банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відэо хацеў паказаць вельмі цікавы брак 2 рублёў узору 2009 года, маскоўская чаканка, новый герб. Брак называецца у нас чаканка на аднароднай нарыхтоўкі. Знойдзены два экземпляру, адзін з іх вось тут я паказваю. Давайте разглядзім таксама аверс. Мне падаецца, што гэта 2 рублі на нарыхтоўкі ад 2 рублёў Расіі, так як яны чакаюцца ў Расіі. І вага амаль супадае, і таўшчыня, і дыаметр. То есть 2 рублі расійскі, Расія на крыху больш тонкая у таўшчыні і па дыаметру крыху меншая. Якраз вось плюс-мінус яна супадае. Давайте яе зважым. В арыгіналу павінна важыць манета 5,81, яна важа 5,10. То есть амаль падобная на нарыхтоўку ад 2 рублёў. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!